Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, вы павінны мне дапамагчы. Дапамагаць мы вельмі любім. Гавары хутчэй, у чым справа? Справа у мяне адказная. Ага. Лесік, не цягні, усім жа хочацца даведацца. Я адпраўляюся ў падарожжа. О, хитранькі які! Сам адпраўляецца, а нас, сваіх лепшых сябровак, не запрасіў, а яшчэ нашай дапамогі просіць. Калі Лесік нас не запрасіў, значыць, у яго была пэўная прычына. Таня, ты правільна здагадалася. Я адпраўляюся ў навуковую экспедыцыю. А чым гэта адрозніваецца ад звычайнага падарожжа? А тым, што мы з іншымі зайчыкамі-навукоўцамі будзем праводзіць эксперыменты па выжыванню ў экстрэмальных умовах. Гэта што вы там такое прыдумалі? Будзем спрабаваць выжываць у лесе, праводзіць дзень без салодкага, без Ой, камп'ютара. Лесік, можаш нават не пералічваць. Без салодкага ды без камп'ютара я сябе не уяўляю. Для такой экспедыцыі трэба добра падрыхтавацца. Так, трэба мець сілу волі, каб рызыкнуць і адправіцца ў такое падарожжа. Лесік, мы будзем вельмі за цябе хвалявацца. Не трэба хвалявацца, я спраўлюся. Вядома, калі добра падрыхтуюся. Ты, галоўнае, вазьмі паболей смачнага з сабой. Тады не атрымаецца эксперымент. А ты па адной цукерачцы частуйся, тады і ўсё пройдзе цудоўна. Не, мы з сябрамі-навукоўцамі дамовіліся, што нічога салодкага з сабой браць не будзем. Гэта ж спецыяльнае выпрабаванне. Усё роўна неабходны вялікі заплечнік, каб там змясцілася дастаткова вады, вопраткі, прылады, каб раскласці вогнішча ды пабудаваць шалаш. Лесік, калі ты столькі ўсяго ў адзін заплечнік складзеш, табе спатрэбіцца дапамагаты, які цябе разам з заплечнікам панясе. Не, трэба добра падумаць, каб узяць з сабой самае неабходнае, але пры гэтым і самае карыснае. Сябры, а што б вы ўзялі з сабою такое падарожжа? Можаце падумаць пра гэта і разам з тым паглядзець наш ранішні мультфільм. Лесік, я ведаю, каго табе неабходна ўзяць у сваю каманду падарожнікаў. Каго? Самых-самых адважных і моцных. І я магу падказаць, хто валодае самымі незвычайнымі уласцівасцямі. І каго мы першым запішам у каманду? Пелікана. А чаму яго? Ён жа не ходзіць хутка, усіх затрымліваць будзе. Затое пелікан можа пераносіць у сваёй вялізнай дзюбе каля 30 літраў вады. Ой, гэта ж амаль што 3 вядры. Так, яго дзюба быццам вялікі чемадан. Ён ловіць рыбу, потым вылівае ваду, а рыбу нясе ў дзюбе далей. Ёсць нават легенда, што пеліканы ў старажытныя часы дапамагалі будаваць храмы. І як яны гэта рабілі? Насілі ў сваіх дзюбах каменне. Менавіта таму у многіх краінах вельмі ганарацца гэтай птушкай і ушаноўваюць яе. Так, выявай пелікана нават упрыгожваюць будынкі. Напрыклад, у расійскім Санкт-Петербургу будынак аднаго з універсітэтаў упрыгожаны выявай пелікана, які корміць сваіх дзетак. Цудоўная птушка, Ага. надзейная. З ёй нават у самым складаным падарожжы не прападзеш. А, Лесік, частка твайго падарожжа намячаецца па вадзе? Абавязкова. Тады я ведаю, з кім ты ніколі не засумуеш. Калі вас са мной не будзе, хто ж яшчэ зможа развесяліць у дарозе? А вось такі парсючок. Кальмар-парсючок, нават калі спрабуе выглядаць сур'ёзным, у яго гэта не атрымліваецца, таму што ўсе вакол усё роўна будуць усміхацца. Кальмар-парсючок плавае да гары нагамі. Усе думаюць, што ў яго модны чубчык, а на самой справе гэта яго шчупальца. Дакладней, гэта яго рот. Хтосьці захоча пагладзіць кальмара па галоўцы, а ён цап і адкусіць палец. Ой, не, такога ў паход я не вазьму. Гэта кальмар так жартуе, нікога крыўдзіць ён не будзе. Кальмар-парсючок так весело плыве, спачатку набірае ваду і становіцца падобным на вялізны шар, а пасля робіць фонтанчык і выпускае ваду праз свой чубчык. Вось. Так плыве і робіць бурбалкі, а ўсе глядзяць на яго і усміхаюцца. А я б у падарожжа узяла краба-мотніка.
Гэта навошта? У паходзе няма часу мадэль дэманстраваць. Гэты краб мяркуе, што ён вельмі дужы і сам называе сябе сапраўдным баксёрам. Свае пампоны ён лічыць баксёрскімі пальчаткамі і размахвае імі, каб яго ўсе баяліся. Толькі не ўсе разумеюць, што ён робіць. Так, бо яго рухі больш нагадваюць танец, а не спартыўныя практыкаванні. Усё, я вырашыў, калі краб-баксёр пажадае, я абавязкова вазьму яго ў падарожжа. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. А вы ведаеце, што многія аматары падарожжаў адпраўляюцца ў вандроўку разам са сваімі хатнімі гадаванцамі? Правільна, як жа пухнацікаў адных пакінуць? Я бачыла шмат фотаздымкаў пра падарожжа двух сабачак пароды Парсон Рассел Тэр'ер. Іх гаспадары падарожнічаюць, а сабачкі разам з імі. Яны наведваюць тыя ж будынкі, атракцыёны і нават рэстараны, што і ўсе турысты. А яшчэ сабачкі нібы ўвесь час ходзяць з камерамі і здымаюць усё, што знаходзіцца побач. Атрымліваецца фільм «Падарожжа вачыма сабак». І ў гэтай кампаніі турыстаў даволі шмат падпісчыкаў, якія з нецярплівасцю чакаюць працягу відэафільма. Тэр'еры Макс і Луіза з задавальненнем прагульваюцца па залах музеяў і гарэзяць у парку атракцыёнаў. А яшчэ сабачкі вельмі любяць адпачываць на беразе акіяна. Спачатку яны плаваюць, а пасля загараюць на пясочку. Сябры, а вы любіце рабіць фотаздымкі сваіх хатніх гадаванцаў? І ці паспяваеце здымаць відэа, калі яны гуляюць і хутка бегаюць? А што зараз робяць вашы гадаванцы? Вы ўжо паспелі з імі пагуляць, ды прычасаць ім шэрстку. А самі паспелі прычесацца і заплесці коскі? Гледачы «Добраранка» ведаюць, што ў нас можна аб'яднаць некалькі карысных спраў. Напрыклад, глядзець праграму і папраўляць прычоску? Ці адказваць на нашы пытанні і пры гэтым снедаць? Ага. А яшчэ можна глядзець самыя любімыя мультфільмы разам са сваімі гадаванцамі. І седзячы побач з любімымі цацкамі. А давайте зараз гэтым і зоймемся. Паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Я знайшоў тое, што мне трэба. Заплечнік з мноствам кішэняў. Правільна, у яго можна столькі ўсяго пакласці, усё, што спатрэбіцца ў падарожжа. Галоўнае не забыцца, куды і што ты паклаў. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а якія ў вас спосабы зрабіць так, каб ні на што не забыцца? Можна ўсё падрабязна запісаць у нататнік, дзе і што ты паклаў. А можна намаляваць крыжыкі на лапцы. Крыжыкі-нулікі, і будзеш хадзіць з гэтымі малюнкамі, быццам ты не умойка. А потым яшчэ і трэба запісаць, што які крыжык пазначае. О, гэта так. Можа мне падпісаць кожную кішэньку? Тады я адразу буду ведаць, дзе ляжыць лыжка, а дзе бінокль. Тады твой заплечнік адразу стане вялікай энцыклапедыяй. Пакуль усе надпісы перачытаеш, забудзешся, што ты шукаў. Як жа тады быць? Лесік, у пакоі нам дапамагае шукаць згубленыя рэчы маленькі дамавік. Можа, тебе ўзяць яго з сабой? Правильно, ён будзе дапамагаць рэчы шукаць у заплечніку, ды і весялей жа з ім. А можа, ўсё ж такі вы адправіцеся са мной у экспедыцыю? Толькі нам трэба ўзяць дазвол у дарослых. Адным дзецям у падарожжа адпраўляцца нельга. Але мы добраранак надоўга пакінуць не можам. Што ж рабіць? Я ведаю. Я адпраўлюся, але наладжу з вамі відэасувязь. Атрымаецца, што мы быццам разам падарожнічаем. Правільна. І мы будзем дапамагаць табе шукаць усе рэчы. А ты нам адразу будзеш паказваць цікавыя мясціны. І ніхто не засумуе. Так. Вось што значыць сапраўдныя сябры. Заўсёды прыдумаюць лепшае выйсце. Ой, мне трэба збірацца. А вам на заняткі адпраўляцца. Але не забудзьцеся, што хутка мы сустрэнемся зноў. Як заўсёды зранку. У нашым добраранку! А на заканчэнне вам яшчэ адзін мульцік ад нас, сябры.